Добрый день, меня зовут Олесь Лапко, я нарадзіўся ў горадзе Віцебску у сям'і вайскоўца і настаўніцы беларускай мовы і літаратуры. Доўгі час жыў у Мінску, скончыў Беларускі дзяржаўны універсітэт па спецыяльнасці інфармацыя камунікацыя. Таксама я з'яўляюся магістрам Варшаўскага універсітэта па спецыяльнасці палітыка і адміністравання. Умоўна кажучы, зараз працую па сваёй асноўнай спецыяльнасці. Таксама з'яўляюся кіраўніком беларускага моладзевага хаба. Апошнія 4 гады займаемся дапамогай, падтрымкай беларускай моладзі, студэнтаў і наогул усіх беларускіх уцекачоў, уцякачак ад рэжыму Лукашэнкі. Аб'ядноўваем беларускія арганізацыі, падтрымліваем беларускія ініцыятывы ў Польшы і канкрэтна ў Варшаве. Якія асноўныя планы ў каардынацыйнай радзе ў фракцыі «Моладзевы наступ» і асабіста ў вас на гэтыя 2 гады? Фракцыя «Моладзевы наступ», як і заяўляла ў сваёй перадвыбарчай праграме, плануе займацца адвакатаваннем і падтрымкай беларускіх студэнтаў і моладзі ў краінах еўразвязу, а таксама беларусаў у самой Беларусі, тых беларусаў, якія прагнуць ведаў, прагнуць еўрапеізацыі, прагнуць інтэграцыі ў еўрапейскую супольнасць і з'яўляюцца часткай еўрапейскай сям'і. Таксама мы займаемся падтрымкай і лабіраваннем палягчэння візавага рэжыму. Канешне, сёння гэта вельмі складана ўявіць, таму што нібыта штодня толькі пагаршаецца сітуацыя на мяжы, пагаршаецца сітуацыя з выдачай шэнгенскіх віз для беларусаў і беларусак. Але якраз такі «Моладзевы наступ» адзін з першых, хто заявіў пра патрэбу працаваць у гэтым кірунку, і мы вельмі радыя, што іншыя фракцыі падключыліся і падтрымліваюць гэтую ідэю. І я таксама ўвайшоў у міжнародную камісію для таго, каб займацца кірункам падтрымкі і адвакатавання аблягчэння візавага рэжыму, выдачы віз і мабільнасці для беларускай моладзі, беларускіх студэнтаў, для таго, каб Еўропа для іх была больш адкрытая, чым яна з'яўляецца сёння. Якія асноўныя мэты і задачы новага моладзевага хаба? Моладзевы хаб працягвае сваю дзейнасць, наша місія не змянілася. Мы, як і раней, арганізоўваем адкрытую бяспечную прастору для ўсіх беларусаў і беларусак, якія жывуць у Польшы, у Варшаве, для таго, каб яны працягвалі сваю дзейнасць, працягвалі актыўнасць і маглі рэалізоўваць свой патэнцыял, рэалізоўваць свае праекты і быць карыснымі для беларусаў і беларушчыны нават за мяжой. Якім чынам моладзевы хаб будзе падтрымліваць і развіваць моладзевыя ініцыятывы, ці можа ўжо падтрымлівае, то якія? Беларускі моладзевы хаб на сённяшні дзень з'яўляецца домам для шмат якіх ініцыятыў і арганізацый, якія працуюць і дзейнічаюць у Польшы, збольшага, канешне, у Варшаве. На сённяшні дзень настала дзейнічае больш за 20 розных ініцыятыў. Гэта і беларуская музычная школа, якая праводзіць заняткі для беларускіх уцекачоў, дзяцей уцекачоў, і якраз такі выкладчыкі музыкі, педагогі музыкі таксама былі вымушаны з'ехаць з Беларусі, і яны могуць працягнуць сваю прафесійную дзейнасць ужо пад крышай беларускага моладзевага хаба. Таксама дзейнічае ініцыятыва «Напішы ліст палітвязню». Штотыдзень збіраюцца беларусы і беларускі для таго, каб падтрымліваць беларускіх палітвязняў сваім лістом, паштоўкай. Таксама збірацца на такі сацыяльны клуб для таго, каб абменьвацца інфармацыяй, падтрымліваць адзін аднаго. І на гэтай сустрэчы таксама прыходзяць былыя палітвязні, што таксама вельмі важна для іх рэсацыялізацыі і падтрымкі за мяжой. Збіраюцца штотыдзень моладзь на інтэлектуальныя гульні, гуляюць у штодзе-калі сваю гульню, брейн-рынг і розныя іншыя мерапрыемствы для такой інтэграцыі, супрацы і абменам досведу. І, канешне, гэтыя гульні развіваюць крытычнае мысленне, што вельмі важна ў сённяшніх умовах дэзінфармацыі і з'яўлення рознай інфармацыі ў СМІ і інтэрнэце. І вельмі важна развіваць крытычнае мысленне. Штотыдзень збіраюцца падлеткі на падлеткавы клуб «Выспа» для таго, каб
таксама навучыцца чамусьці новаму адзін у аднаго у экспертак, якія ім дапамагаюць. Дзейнічае клуб, нетворкінгавы клубень, вось, беларускамоўны, дзе правіла no politics, just fun and communication, то бок людзі збіраюцца для таго, каб знаёміцца, знаходзіць новыя кантакты і каб палітычныя пытанні часам супрацьлеглыя іх не падзялялі. Гэта таксама важна, каб была некая пляцоўка, дзе можна абмяркоўваць розныя тэмы нават з тымі, хто не падзяляе твае палітычныя погляды. Збіраюцца людзі на нейкія больш спарадычныя сустрэчы, ёсць музычныя сустрэчы, музычнае кола прапаноўвае розныя актыўнасці, напрыклад, навучыцца граць на нейкіх дзіўных, не вельмі стандартных інструментах. Я магу вельмі шмат расказаць, таму што вельмі шмат ініцыятыў на сённяшні дзень ёсць. Мы спрабуем выкарыстоўваць кожную хвіліну і кожны квадратны метр, які ёсць у беларускім моладзевым хабе. Таксама прапаноўваем далучацца, прыходзіць як удзельнікі, удзельніцы, так як і арганізатары. У нас ёсць магчымасць праводзіць гэта ў вялікай зале, у розных кабінетах у хабе. Таксама у нас ёсць дворык, такое падворка, дзе можна арганізоўваць свае сустрэчы. Вось не так даўно прайшоў вялікі канцэрт Джэй Морса, дзе сабралася больш за 70 чалавек, і з балкона, як некалі на плошчы Перамен, беларускія музыкі выступілі. І рэгулярна такія сустрэчы адбываюцца, таму запрашаю, мы адкрытыя да супрацоўніцтва і падтрымкі. А з якімі складанасцямі вы сутыкнуліся пры стварэнні новага хаба? І ці сочыце вы за развіццём старога? Насамрэч, я не вельмі сачу за лёсам і дзейнасцю старога хаба. Я нават не... Падаецца, яны не называюць сябе хабам, у іх ёсць там свая назва. Это таксама паказчык таго, што яны абмяжоўваюцца ад той дзейнасці, якая вялася на той пляцоўцы, якую мы раней адміністравалі. Таму мы вырашылі засяродзіцца больш на некай канструктыўнай дзейнасці, на дзейнасці нашай арганізацыі, на дзейнасці нашай пляцоўкі. І хочам развіваць яе далей. Канешне, гэта камерцыйная нерухомасць, таму прыходзіцца плаціць за арэнду ў 4 разы больш, чым мы плацілі раней. Але зноў-такі гэта іншы ўзровень адказнасці, то бок мы цяпер больш свабодныя, мы можам дзейнічаць у рамках беларускіх інтарэсаў, а не толькі польскіх інтарэсаў, таму што, канешне, калі нават ці нерухомасць у выкарыстання, ці, не ведаю, грошы для рэалізацыі нечага хтосьці дае, ён таксама кіруецца сваімі інтарэсамі. Таму важна выходзіць на некую самастойнасць, і мы бачым, што гэты у пэўную меру вымушаны крок выхада на самастойнасць нас можа толькі ўзмацніць. Як вы плануеце далучаць моладзь да дзейнасці хаба? Насамрэч, моладзь сама актыўна далучаецца да дзейнасці хаба. Моладзь ёсць хаб, таму што, як я шмат разоў казаў, беларускі моладзевы хаб гэта не памяшканне, гэта не нерухомасць, гэта нават і не юрыдычная асоба, гэта і не праекты, гэта людзі, энергія, ідэі, якія ёсць. І ў першую чаргу гэта моладзь, актыўная моладзь, якая рэалізуе свае ідэі, рэалізуе свае праекты, і мы толькі падтрымліваем, дапамагаем, ствараем умовы для таго, каб моладзь магла штосьці сама ствараць. І гэта вельмі важна, калі ёсць некі ментар, ці ёсць нават маральная падтрымка і веданне таго, што ты робіш штосьці карыснае. Для моладзі вельмі важна дапамагчы, але яны сёння вельмі самастойныя і могуць рэалізоўваць тое, што яны плануюць таксама самастойна. Мы ствараем толькі умовы, і хаб дае свае рэсурсы для таго, каб рэалізоўваць гэтыя задумы і праекты. Якія змены або паляпшэння вы плануеце ўнесці ў працу хаба ў найбліжэйшай будучыні? Канешне, мы хацелі б больш супрацоўнічаць на міжнародным узроўні, супрацоўнічаць з польскімі арганізацыямі, ініцыятывамі. Мы дапамагаем
нашим ініцыятывам у стварэнні нейкіх калабарацый разам з польскімі калегамі. У тым ліку супрацоўнічаем з незалежным студэнцкім саюзам і выводзім беларускіх студэнтаў на супрацу з імі для того, каб была такая камунікацыя і абмен досведам з польскімі калегамі. Хацелася б больш таксама працаваць з іншымі еўрапейскімі краінамі і іншымі арганізацыямі з іншых краін. І у тым ліку беларускі моладзевы хаб стаў гэтым летам сябрам беларускага моладзевага савета рада. Это таксама выводзіць хаб на такі міжнародны ўзровень, і я быў абраны сябрам рады моладзевага савета рада. Это таксама паказчык даверу іншых калег з моладзевага сектара, але таксама магчымасць прадстаўляць як моладзевы савет рада, так і беларускі моладзевы хаб на міжнароднай арэне, удзельнічаць у розных канферэнцыях як эксперт, але і таксама быць голасам беларускіх арганізацый, беларускай моладзі на міжнародным узроўні. Можа быць, вы хацелі яшчэ нешта важнае дадаць для беларусаў замежжа і ўнутры краіны? Хацелася б запрасіць да актыўнага ўдзелу ў розных грамадскіх ініцыятывах, у палітычнай дзейнасці, у тым ліку беларускую моладзь. Трэба не баяцца, трэба пачынаць, трэба дзейнічаць, трэба далучацца да тых ініцыятыў, якія ёсць, ствараць свае. Беларускі моладзевы хаб з'яўляецца такой пляцоўкай, дзе могуць жыць розныя думкі, розныя ідэі, могуць вырастаць, становіцца самастойнымі і далей развівацца. Таксама моладзевы наступ, фракцыя ў каардынацыйнай радзе, але і яшчэ такая супольнасць, якая вакол гэтай фракцыі будуецца. Гэта таксама магчымасць рэалізацыі моладзі ў палітычным вектары, спачатку пачынаючы з грамадскіх актывістаў, потым можна стаць палітыкамі і рэальна змяняць палітычную сферу ў Беларусі. Пакуль што гэта робіцца у дэмакратычных сілах за мяжой, але я бачу вялікую перспектыву менавіта для моладзі навучыцца гэтай палітычнай культуры, навучыцца прыдбаць свой досвед і потым прыехаць у Беларусь ужо добрымі дасведчанымі палітыкамі, актывістамі, магчыма, чыноўнікамі для таго, каб ствараць вось гэтую новую Беларусь з правільнай еўрапейскай палітычнай культурай вельмі актыўна і пазітыўна ўжо заўтра. Дзякуй вам вялікае за інтэрв'ю. Жыве Беларусь! Жыве вечна!